Ці можна загінуць ад шэршняў і кляшоў? А што будзе, калі з'есці адну паганку? А ці праўда, што ландыш цалкам ядавітая расліна? Вы нават не ўяўляеце, але наш маляўнічы беларускі лес можа несці і сур'ёзныя небяспекі. З вами Наста Суханосік, і сёння я распавяду вам пра галоўныя небяспекі беларускіх лясоў. Ці ёсць у Беларусі ядавітыя змеі? Так, але толькі адна, і гэта гадзюка. Прычым адрозніць яе укус ад укуса вужаці мядзянкі даволі лёгка. Укус неядавітых змей моцна баліць і пячэ, а вось укус гадзюкі – не. Яна пакідае пасля сабе толькі 2 кропкавыя, але вельмі небяспечныя ранкі. Што праўда, яд гадзюкі не настолькі страшны, калі няма асаблівых паталогій і калі своечасова звярнуцца па дапамогу, то ўсё пройдзе без наступстваў. Тым не менш, летась 80-гадовая пенсіянерка з Магілёўскай вобласці падумала, што яе ў агародзе укусіла нейкае насекомае. Праз некалькі хвілін жанчына рэзка пасінела, захрыпела, лягла на ложак і памерла. Выявілася, што прычынай стаў укус гадзюкі. Пры гэтым у Беларусі сапраўды можна загінуць на месцы і пасля укусаў некаторых насякомых. Сярод такіх шэршні. У мінулым годзе ўрачы не змаглі ўратаваць 40-гадовага жыхара Магілёўшчыны, якога пакусалі шэршні. Літаральна праз 2 хвіліны пасля укусу мужчына ўжо нічога не бачыў і страціў прытомнасць, і ў выніку загінуў ад анафілактычнага шоку. Яшчэ адзін вельмі небяспечны жыхар беларускіх лясоў – клешч. Гэты павукападобны можа заразіць чалавека такімі хваробамі, як барэльёз ці энцэфаліт. У чым іх пагроза? Своечасова невыяўлены барэльёз здатны пашкодзіць нервовую сістэму, суставы, косткі, скуру і нават сэрца. Прычым наступствы хваробы могуць адгукнуцца як праз пару месяцаў, так і праз некалькі гадоў. Вядома, не ўсе клешчы з'яўляюцца пераносчыкамі хваробаў. Аднак прыкладна 2000 беларусаў штогод заражаюцца барэльёзам і яшчэ 100 чалавек энцэфалітам. Дарэчы, прышчэпкі ад барэльёзу не існуе. Зато можна зрабіць вакцыну ад энцэфаліту. Ці варта? Прыкладна ў 20% хворых на энцэфаліт наступае параліч. Таму рахуйце рызыкі самі. А што наконт грыбоў? Прыкладна 40 з 200 відаў грыбоў, што сустракаецца ў Беларусі, ядавітыя. Безумоўна, самыя распаўсюджаныя выпадкі атручвання, часта з лятальным канцом, звязаныя з бледнай паганкай. Для атручэння даросламу чалавеку дастаткова з'есці траціну бледнай паганкі, а дзіцяці яшчэ менш. Цікава, што гэты грыб не губляе свае атрутныя ўласцівасці нават пасля варкі, маранавання ці сушкі. Сярод мухамораў самыя небяспечны – гэта белы мухамор. Па выглядзе ён падобны да грыбоў парасонаў. І калі смяротная доза больш распаўсюджаных чырвоных мухамораў прыкладна 10-15 грыбоў, то ў выпадку белых дастаткова з'есці адзін. Напішыце ў каментарах, якія лайфхакі дапамагаюць вам адрозніваць ядавітыя грыбы ад ядомых. І што або каго небяспечнага для жыцця вы самі сустракалі ў беларускіх лясах. А яшчэ абавязкова стаўце лайк, калі лічыце, што вось такія відэа з'яўляюцца карыснымі. А мы ідзем далей. У Беларусі таксама можна знайсці адну з самых ядавітых раслін цакуту. Гэтую прыгажуню з белымі кветачкамі часам блытаюць сельдырэем, пастырнакам альбо пятрушкай. Некаторым цакута нагадвае сваім пахам моркву, але карані гэтай расліны асабліва ядавітыя. У вёсцы Кажемякіна на Магілёўшчыне мужчына прынёс карэнне дадому, думаў, што паспела некая гародніна, і пачаставаў ім пляменніцу. Абодвае не выжылі. І такіх выпадкаў, на жаль, даволі шмат. Ці чулі вы, што нават майскія ландышы могуць пагражаць жыццю? Так, гэта цалкам ядавітая расліна. Асабліва небяспечныя аранжава-чырвоныя ягады, якія з'яўляюцца пасля кветак. Смяротная доза для дзіцяці ўсяго 2-3 ягадкі ландышу. І яны, паміж іншым, падобныя да брусніцы і касцяніцы.
Жоўтыя кветачкі кураслепу, якія часам дадаюць у палявыя букеты, асабліва небяспечныя для слізістай абалонкі і гартані. Аднак страціць зрок з-за кантакту з люцікам усё ж такі нельга, а вось атрымаць апёк лёгка. Некалькі словаў пра дзікіх жывёл. У лясах Беларусі водзяцца воўкі, мядзведзі і дзікі. Звычайна яны атакуюць толькі калі шалёныя, але ёсць небяспека напаткаць ваўчыцу, мядзведзіцу альбо свінаматку з малымі. Тады яны могуць адчуць ад вас пагрозу для свайго сямейства і атакаваць першымі. Рэдка, але здараецца, беларусы сустракаюць у лясах нават зуброў. Гэтыя волаты звычайна трымаюцца на адлегласці ад чалавека. Але ў Свіслацкім раёне быў выпадак, калі зубр атакаваў грыбніка. Той абараняўся грыбным кошыкам і атрымаў ад зубра некалькі удараў у грудзі, але застаўся жывы. Варта памятаць, што небяспеку ў лесе чалавеку можа несці і іншы чалавек. У Брэсцкай вобласці расійскі паляўнічы па неасцярожнасці выпаліў з наразнога карабіну проста ў ягадзіцу беларускаму лесніку. Па гэтым факце нават распачалі крымінальную справу. Ці вось яшчэ прыклад. У Гомельскай вобласці ляснік выпадкова застрэліў браканьера. Ён выпусціў 2 кулі ў кірунку шораху, які пачуў за сваёй спінай. Меркаваў, што гэта лось ці дзік. І толькі калі падышоў бліжэй, пабачыў, што ахвярай стаў 55-гадовы мужчына з суседняй вёскі. А яшчэ ў лесе можна проста згубіцца. І часта, асабліва для пажылых людзей, гэта заканчваецца трагічна. Таму перад паходам на грыбы альбо ягады важна ўзяць з сабой ваду, ежу, лекі, запалкі і добра зарадзіць тэлефон. Дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца і напішыце ў каментарах, якія тэмы вы б хацелі пабачыць у наступных выпусках. А я жадаю вам цудоўнага і, галоўнае, бяспечнага адпачынку на беларускай прыродзе. Да хуткай сустрэчы. Па!